Зора, Кіпель. Столькі дарог з імі праезджана. Абралі такі правінцыйны Крычаў. Потым бацькі яе апынуліся ў Злучаных Штатах. Былі яны вядомыя ў свеце як выдатныя бібліёграфы. Ну, а цяпер яшчэ адна славутая беларуска Зора Кіпель, якой мне таксама пашчасціла шмат разоў сустракацца. Я ўвогуле лічу яе мужа Вітаўта, дырэктара Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Нью-Йорку, які недавно зусім пакінуў гэты свет сваімі старэйшымі сябрамі, бо столькі дарог з імі праезджана, столькі размоў прагаворана. Пра яе сям'ю колькі слоў. Бацька яе быў вядомым пісьменнікам Лявонам Савёнкам, які такія з'едлівыя, вельмі папулярныя фельетоны друкаваў пад псевданімам Лявон Крывічанін і Леонід Свен. Нават хадзілі чуткі, што ён нібыта швед з паходжання, таму ўзяў такі псевданім. Насамрэч ён нарадзіўся ў вёсцы Велец на Глыбоцкім раёне, і мы яшчэ з'ездзілі з Зорай і мужам яе Вітаўтам в эту вёску, і стаяў там дом яе бацькі, больш чым 100-гадовы, прынамсі пры канцы 90-х гадоў. Маці была настаўніцай. Ну і натуральна, што па бацьку, па Лявона Савёнка, прыйшлі ў 33-м. На руках у Апалоніі засталася 6-гадовая Зора. Ім параілі з'ехаць з Менска. Сказалі, што тут працы табе не будзе цяпер. Паглядзеўшы на мапу, абралі такі правінцыйны Крычаў, і там 5 гадоў працавала маці. І Зора потым згадвала, што яна прыносіла дадому зараз 100 вучнёўскіх сшыткаў, выкладала беларускую мову. Ну і знайшла там сябровак, і амаль праз 70 годдзяў Зора іх марна ўжо спрабавала шукаць. Ну, потым бацькі яе апынуліся таксама, як і Зора, у Злучаных Штатах Амерыкі. Яшчэ пра Зору. Яна скончыла тую самую беларускую гімназію імя Янкі Купалы, якая цэлае сузор'е нашых дзеячаў эміграцыі дала. І потым вучылася ў Лювенскім універсітэце у Бельгіі і ў Радгерскім у Злучаных Штатах Амерыкі. І там у Амерыцы яна выйшла замуж за свайго школьнага сябра Вітаўта Кіпеля, і нарадзіліся ў іх 2 дзяцей, Юрка і Алеся. І яны іх выхавалі беларусамі, прынамсі яны валодаюць выдатна, паверце мне, беларускай мовай. І забегаючы крыху наперад, скажу пра Алесю. Алеся вядомы юрыст, адвакат у Амерыцы. І калі яна паступала на юрыдычны факультэт, яна набрала аднолькавую колькасць балаў з яшчэ адной абітурыенткай. Іх выклікалі на сумоўе. І камісія сказала, чым вы пацвердзіце, што менавіта вас мы павінны залічыць. Ну, Алеся сказала, калі вы залічыце мяне, у вас будзе адзіная студэнтка, якая вольна валодае беларускай мовай. Гэта падзейнічала, і залічылі. Такі выпадак быў. Ну і Зора з Вітаўтам большую частку свайго свядомага жыцця працавала ў Нью-Йоркскай публічнай бібліятэцы. Там амаль 4 дзесяцігоддзі. Я, калі трапіў в Амерыку і некалькі дзён пражыў у іх гасцінным доме, частку якога займаў гэты беларускі інстытут навукі і мастацтва у Нью-Йорку, я тады меў магчымасць крыху папрацаваць і ў Нью-Йоркскай публічнай бібліятэцы. Там адбыўся такі выпадак. Адзін мой знаёмы літаратар, няма яго на свеце, ўжо не буду імя яго згадваць,
все равно не зможа запярэчыць, але ён любіў ужо ў часы незалежнай Беларусі расказваць, што вот мае сваякі жывуць у Нью-Йорку, яны хадзілі ў нью-йоркскую бібліятэку і там глядзелі ў каталогу. Там все беларускія ёсць пісьменнікі, паэты, там картка на кожнага. І вот у маёй картцы напісана, што няма вершаў пра Леніна і партыю. Ну, я думаю, дай-ка я праверу. Ну і з дапамогай Зоры мы праверылі, па-першай, карткі не было на это паэта, і кніжак ягоных там не было. Вот, ну, не самый вядомы. І проста яна кажа, што ні ў кого такіх запісаў в гэтых картках і не было бібліятэчных. Хоць там вельмі багаты балта-славянскі аддзел, дзе яны працавалі, хоць, конечно, лепш было б наадварот зрабіць славянска-балскі, бо славянскай літаратуры там было больш. Зора таксама рэдагавала газету «Беларус», галоўнае выданне такое нашых амерыканскіх суайчыннікаў, пераклала на ангельскую мову беларускую версію славутага вот этого рыцарскага романа «Аповесць пра Трышчана і Ізоту», ну, ці «Аповесць пра Трыстана і Ізольду», як такой еўрапейскай традыцыі, больш знаёмай, магчыма, вам называецца. Ну і была яна, як і муж, вельмі вядомыя, ну і цяпер, канешне, вядомыя і не толькі у беларускім свеце, але ўвогуле былі яны вядомыя ў свеце як выдатныя бібліёграфы, якія уклалі цэлую бібліятэку кніг, там Янка Купала, Якуб Колас на захадзе, напрыклад, беларуская дзяржаўнасць, Belarusian Statehood, ангельская версія этой кнігі называецца, ну і іншыя. Вітаўт, муж яе, працаваў таксама на Радыё Свабода, супрацоўнічаў, ну і быў там супрацоўнікам нештатным, як я разумею, Інстытута саветалогіі Мюнхенска. І потым, калі мы іх сидзелі, ён расказваў, што яны прадказвалі у сваіх там прагнозах крах Савецкай імперіі, ну, праз 200, ці, можа быць, праз 100 гадоў, здавалася, да? Але сталася так, што ляснулася эта імперія вельмі хутка, нечакана для многіх. Вот. Мы, кажа, думалі, што толькі ўнукі нашых унукаў, калі яны яшчэ захаваюць сентымент да Беларусі, прыедуць і пройдуць па гэтых сцежках нашых дзіцячых. А сталася так, што мы цяпер можам ездзіць, і сапраўды, як толькі стала магчыма ездзіць, а яны кожны год, а часам па некалькі разоў прыязджалі, прывозілі валізы кніг у нацыянальную бібліятэку беларускую, і мы з імі вандравалі па Беларусі. Пра гэта трошкі пазней, а зараз адзін выпадак, калі іх запрасілі ў новую ўжо пабудаваную нацыянальную бібліятэку на экскурсіі. Вот ідзе там нейкая, значыць, супрацоўніца важная этой бібліятэкі і кажа, што вот, самае сучаснае тут абсталяванне, тут все там, конечно, дзякуючы дарагому там Александру Горычу. І вот у нас, кажа, уяўляеце, як цяпер зручна працаваць. У нас пнеўматычная пошта каштуе. Вот сядзіць тут, чытаць замовіў, і тут, значыць, супрацоўнік націснуў на пару кнопак, і са сховішча эта кніжка там праз 15 хвілін у такім кантэйнеры прыходзіць там з якога-небудзь 30-го паверха. Ну, Зора кажа, ну да, это вельмі зручна. У нашай, кажа, нью-йоркскай бібліятэцы ў 1905 годзе такую пошту запусцілі, да, ну. Вось, без Александра Григоровича. Мы шмат вандравалі з імі, таму што сапраўды так атрымалася, што яны былі маімі чытачамі, мы сустрэліся, пасябравалі, мы ездзілі ў Полацк, Віцебск, Магілёў, Рэчыцу, Крычаў, там, Слуцк, тудуткі гэтыя славутыя. І вот некалькі згадак пра гэтыя вандроўкі. Яшчэ адна згадка. Ну, паколькі яны жылі там, дзе быў і інстытут гэтай беларускі, вось, у тым самым доме, то туды прыходзілі там летні штодня вялікія пакункі з пошты. Гэты Бенім, да, Беларускі інстытут навукі і мастацтва, ну, выпісваў все, што магчыма толькі, значыць, з Беларусі. І вот я сижу неяк, п'ем каву ранні і чытаю часопіс «Беларуская думка».
Беларуская думка, ну, яна выходзіла амаль па-расейску ўжо, беларуская мысль, па сутнасці. Там і пераклад, дарэчы, быў назвы этой. І от читаю і давлюся кавай. Значить, поэт Бронислав Спринчан тады піша, я вот в одном своих эссе потом прочитал ответ. Тем, что вижу, наполняю строки, в Смиловичах, Лельчицах, Усачах вкалывает каменщик на стройке, тракторист на пахоте и сачет. А у водоемов в Беларуси хищники гнездятся хорошенько. Кто они, дознаться не берусь я, если не поможет Лукашенко. Ну, короче, выписывали они все, да? Все, как полная картина была. И теперь про наши поездки. Вот приехали мы однойче у Крычев, туды, где малая эта Зора с мамой была после арешту батьки. Приехали после купалья, и как раз там смецце на площади, все это не прибрано. Ну, пришли там, знайшли некую кавярню пополудновать, пришла некая официантка, ну, и Зора кажет, а что у вас тут было за свято такое? Ай, говорит, какое-то купалье там. И она кажет, а вы что, не ведаете что-то? Да, говорит, дурость какая-то. Костер жгли. Дураки эти там прыгали через этот костел. Еще, говорит, власти им позволили это. Ну, так нам потлумачила это молодая эта девчина. И вот я хочу сказать, что завсёды вот Зора там і муж яе, яны імкнуліся не звяртаць увагу вот на такія вот рэчы, яны якраз яны паводзілі сябе, як быццам яны нават тут вот гаспадары, што яны тут жылі, што яны ведаюць эту мову, гэтыя традыцыі, святы, а вот і чыталі просто такія міні-лекцыі вот такім вот дзяўчатам. Вот я памятаю у Рэчыцы. Прыйшлі ў Рэчыцкі краязнаўчы музей. Велизарный стенд про Александра Невского. Александр Невский разбил там, значит, шведских рыцарей на Неве, там это ледовое побоище, там на этом ледовом побоище там пару десятков рыцарей только загинуло, до речи. Ну, неважно, а так размуто все это. И Зора кажа, слухайте, ну, а якое дочинение Александр Невский мая до Речицы? Это экскурсоводка, ну, тетка, там, директор какой. Он имел отношение к нашей великой родине, Советскому Союзу. Ну, Зора кажа, а у нас вот родима Беларусь, она теперь незалежная, а это тетка какая, а у меня Советский Союз. Ну, тогда Зора кажа, ну, пробачьте, наша экскурсия затягнулась. Где тут у вас туалет? А это директор какая? Туалета нет, мы ходим через улицу в райком. Ну, вот. Ну, Зора кажа, ну да, ну, дякую, все, пойдем в райком тады. І яшчэ такі быў момант. У гатэлі мы спыняліся, я уже не памятаю дзе, і на рэцэпцыі пытаецца Зора у этой дзяўчыны, скажите, где у вас цырульня тут? Ну, тая разумее, ну, але як заўсёды такія перапытваюць, парикмахерская, ну да, парикмахерская. Как, говорит, некрасиво, как грубо цирульня. Это от чего, говорит, от цирлов каких-нибудь. Ну, а Зора кажа, а ваша парикмахерская от чего? Робячи натиск на другие, так сказать, на другую частку этого слова. Ну, та это да. И притихла. Вот. Я памятаю, как у Полоцку мы были и в Спасо-Ефросинівському монастырі, як яны молилися, а вось там шчыра. І заўсёды, калі прыходзілі мы ў беларускія церквы, хоць па духу яны не былі беларускімі, можа, за редкім выключэннем, яны звычайна шчодрыя давалі ахвяраванне. Я там бачу там $100 туды, в эту скрынку. І ён і на кладуць. І Зора кажа, Полацк – это наш Арарат. Это тое, што для армянаў Арарат, гора святая. Вось. Ну і калі мы, до речі, прийняли у ганаровыя сябры Союза беларускіх пісьменнікаў, Зора, Вітаўт, паспелі яшчэ 76 гадоў. Яна вот покинула гэты свет. А потым я пришел по просьбе Вітаўта у Менскую царкву Кацярынінскую, якую яны наведвалі, калі бывалі ў Беларусі. Ну и написал ту просьбу
на 40 уст. Тетка какая сидела там, где свечки продают, образки. Нет такого имени Зора, кинула мне, я не принимаю. Я говорю, як, это вот верница, она тут вам такие щедрые, завсёды ахвярования дал. Ничего не знаю. Мужчина, отойдите. Значит, нет такого имени и все. И некую книжку ще достала. Вот, посмотрите, нет такого имени, не можем мы за ее молиться. Ну, на счастье, там тогда был настоятель, я не ведаю, кто там теперь настоятель, там тогда был отец Георгий Латуска. Ну, не ведаю, свояк Павла, хоч і не свояк, а як кажуть, брат на прозвище. І він там був, ну він прийшов, я до його звернувся, і він урозумів цю тітку нарешті, от, і вона прийняла мою замову. Так что светлая память вам, господарыня Зора.